Партнёр праграмы кампанія МТС. Якасная і надзейная мабільная сувязь па ўсёй Беларусі. Дзень добры, панове! Мястэчка Петрыкаў, Гомельская вобласць, Рэспубліка Беларусь. Дарэчы, панства, вось гэтае паселішча лічыцца адным з таямнічых і загадкавых паселішчаў усходняга Палесся. Заснаваў гэтае паселішча легендарны яцвяжскі князь Пятро, якога мясцовыя жыхары называлі князь Петрык. Дарэчы, раней, панове, гэтае паселішча называлі Петрыкавічы. Ну дык што, панства, заглянем у госці да нашчадкаў князя Петрыка. За мной. Хаця гісторыкі, панове, кажуць, што гэта неправда, што імя такога Пятро у язычнікаў не было. Але гэта, панства, яшчэ раз пацвярджае то, што мясціна гэтая вельмі старажытная і таямнічая. А яшчэ яно вельмі прыгожае і жывапіснае, бо менавіта тут, у Петрыкаве, рэчка Убарць зліваецца з царыцаю Палесся Прыпяццю. Гісторыкі кажуць, панове, што недзе з 5-га стагоддзя нашай эры жыццё вось на месцы гэтага старажытнага Петрыкава не прыпынялася і на дзень. Хаця у летапісы Петрыкаў патрапіў толькі ў 15 стагоддзі, як паселішча Вялікага княства Літоўскага і належаў слаўнаму беларускаму роду Алелькавічаў. І быў тады Петрыкаў адным з буйных гандлёвых цэнтраў на Прыпяці. На пачатку 16 стагоддзя, панове, вось на гэтай землі пачаліся набегі крымскіх татар. Яны, прайшоўшы праз Украіну і пераправіўшыся вось цераз Прыпяць, напалі на Петрыкаў. Але тут яны атрымалі моцны адпор ад князя Сямёна Алелькавіча. Яны тут нарабавалі ўсяго, а князь іх дагнаў пад Бабруйскам, адабраў усё і добра надаваў там ім па шыі. Ну, кажучы сённяшняй мовай, замачыў там татар. І вось, каб татары баяліся нават падыходзіць да гэтай зямлі, Юрый Алелькавіч у 16 стагоддзе вось тут, на гэтай вось самай гары, будуе драўляную Петрыкаўскую крэпасць. І Петрыкаў, панове, стаў такім ваенным гарадком. Тут у крэпасці вось неаднойчы збіраліся войскі Вялікага княства Літоўска, каб супрацьстаяць набегам
крымскіх татар. Але вось крэпасць прастаяла тут нядоўга і знішчылі зусім не татары. Справа ў тым, што ў 1535 годзе ішла вайна маскоўскай дзяржавы з вялікім княства літоўскім. І вось сюды, пад Петрыкаў, пад сцены крэпасці падышлі маскоўскія войскі на чале з князем Аўчына-Абаленскім. І абаронцы Петрыкаўскай крэпасці стаялі да апошняй кроплі крыві, але вось драўляныя сцены націску не вытрымалі і крэпасць пала. Яна была спаленая, а сам Петрыкаў быў разрабаваны. Але Петрыкаў, панове, як та птушка Фенікс, паўстаў з попелу і адбудаваўся за вельмі хуткі час. Але праз 13 гадоў пачалася новая вайна. На ўкраіне пачалося антыфеадальнае паўстанне пад кіраўніцтвам Севярына Налівайкі. І вось Петрыкаў стаў першым беларускім горадам, занятым казакамі Налівайкі. І кажу, што вельмі шмат шляхты тут беларускай было парубана казакамі. І вось тых часоў захаваліся вось гэтыя гранітныя пліты з кірылічнымі надпісамі. І вось адны гавораць, што гэта тут пахаваны казакі Налівайкі, а другія кажуць, што шляхта парубана гэтымі казакамі. І вось раней у Петрыкаве было некалькі такіх вось камянёў гэтых старажытных з тых часоў, але яны некуды зніклі, і на сённяшні дзень захаваўся тут толькі адзін. Камень гэты старажытны, панове, ляжыць на тэрыторыі гэтай свята-мікалаеўскай царквы. Тут калісьці былі старажытныя могілкі, і на тых могілках старажытных была старая праваслаўная драўляная царква, якая тут была пастаўлена яшчэ аж у 1772 годзе. Але ў яе патрапіла маланка, і яна згарэла. І вось месцічы на пачатку 19 стагоддзя тут вырашылі пабудаваць новы цагляны храм. У гэтым ім дапамаглі мясцовыя купцы, і ў 1839 годзе у Петрыкаве з'явілася вось гэтая свята-мікалаеўская царква. Праўда, у гады ліхалецця царква была зачынена і ператворана пад склад, але вось, дзякуй Богу, тыя часы мінулі, царква выстаяла, сёння яна дзейнічае і з'яўляецца помнікам архітэктуры рэтраспектыўнага руска-візантыйскага стылю. У 17 стагоддзі, панове, у Петрыкаве з'явіліся новыя гаспадары, паны Хаткевічы. І вось Хаткевічы на месцы былой крэпасці вось тут будуюць бастыённы замак.
Замак быў акружаны вось гэтым прыродным рвом. А вось 17 стагоддзя, панове, гэта быў час паўстанняў, шматлікіх войнаў, і гэтаму замку шмат чаго давялося пабачыць. Падчас антыфеадальнага паўстання, якое ахапіла ўкраіну і Беларусь, тут была база паўстанцаў. Вось адсюль з Петрыкава яны перадавалі боепрыпасы ў іншыя паўстанцкія гарады. А падчас вайны з маскоўскай дзяржавай у 1654 годзе вось сюды пад сцены замка падышлі ізноў казацкія войскі на чале з палкоўнікам Залатарэнкам. Але вось на гэты раз казакам не ўдалося ўзяць Петрыкаў. Паны Хаткевічы, панове, яны вельмі любілі свой Петрыкаў і з павагай ставіліся да мясцовых жыхароў. Захавалася папера, у якой сказана, што палкоўнік Юрый Хаткевіч 2 царквам у Петрыкаве праваслаўным надае фундуш, кажучы, што гэтыя цэрквы калісьці будавалі ягоныя дзяды, але паперы падчас вайны ўсе згарэлі, і таму ён надае гэтым праваслаўным цэрквам свой фундуш. І святарам загадвае, каб яны з мясцовых жыхароў за вянчанне, за хрэсьбіны, за адпяванне бралі толькі тое, што яны самі могуць даць па сваім стане, без прымусу. Вось гэтая царква Узнесення Гасподняга пабудавана была тут у 1890 годзе, і з ёй звязана такая вось цікавая гісторыя. Справа ў тым, што за савецкім часам царква была зачыненая. Тут быў склад, пасля нават ператварылі царкву ў ваданапорную вежу. І вось у 90-х годах мінулага стагоддзя адна сям'я прадпрымальнікаў выкупіла гэты храм і зрабіла тут піўбар. Тут пілі піва і гандлявалі гарэлкай. Але недоўга, таму што гэтая сям'я ў хуткім часе папала ў аўтакатастрофу і яны загінулі абое. І вось пасля гэтага выпадку ніхто не чапаў гэты будынак, і палешукі змаглі знайсці грошы, адрамантаваць гэты храм, і сёння тут ідуць набажэнствы. Ужо больш за 4 мільёны чалавек Беларусі, панове, ведае, што МТС – гэта аператар сувязі, а ў Петрыкаве пад сцягам МТС нават ходзяць па Прыпяці, таму што МТС – гэта якасная і надзейная сувязь.
Паны Хаткевічы з павагаю ставіліся да любой канфесіі. Пры існуючых тут двух праваслаўных цэрквах яны будуюць тут уніяцкую царкву і засновуюць тут новую канфесію. Пры уніяцкай царкве яны будуюць школу для дзетак уніятаў, а пасля Хаткевічы ў Петрыкаве будуюць касцёл Благавешчання. І вось гэта, паважанае панства, падмуркі таго касцёла Хаткевічаў. Ім ужо амаль 400 гадоў. І вось не так даўно тут на месцы, дзе стаяў касцёл, пабудавалі танцпляцоўку. Але вось мясцовыя жыхары, якія паважаюць веру Хрыстовую, сюды на танцы не ходзяць. Яны носяць у сэрцы надзею, што на гэтым месцы будзе адноўлены каталіцкі храм. Хлопчик молитву спяває, тає у містечковім костьолі Хейле. З польської мови шукає місце аньоле. Нині сприяє Марія, Рія, вижить ніякому люду. Бог не криє ні добра биту, ні цуду. Збираю, Хто б, панове, не прыязджаў у Петрыкаў, яму абавязкова паказваць вось гэты дом. Ён з'яўляецца помнікам драўлянага дойлідства 19 стагоддзя. І адметны ён тым, што пабудаваны без адзінага цвіка. Вось гэтая капліца, панове, якая стаіць у самым цэнтры Петрыкава, гэта адзінае, што захавалася ад вялізнага тут царкоўнага комплекса. Тут вось стаяла праваслаўная царква у Васкрашэння Гасподняга. І гэтая царква выстаяла ўсе тут войны. І вось пасля Другой сусветнай вайны у 1960-х гадах камусьці не спадабалася, што з якога боку не пад'язджаеш да Петрыкава, над ім узвышаюцца праваслаўныя купалы. І вось тады вырашылі гэтую царкву ўзарваць. І кажуць, што яе ўзрывалі аж 3 разы. Закладалі тут дынаміт, не маглі яе парушыць. І толькі на 3-й раз царква рухнула. І вось мясцовыя жыхары расказваюць, што калі царква рухнула, то адзін з купалоў павіс у паветры. І некалькі імгненняў ён так вісеў, а пасля упаў. І вось, калі пачалі разграбаць гэты ўсе разваліны, і там знайшлі старажытныя пахаванні. Знайшлі вельмі шмат каштоўных рэчаў. І, кажуць, быў знойдзены нейкі вельмі старажытны меч. Меч, кажуць, гэты быў упрыгожаны вельмі каштоўнымі камянямі. І кажуць, што гэта было пахаванне аднаго з князёў слуцкіх, Залелькавічаў, які гэтым мячом бараніў наш край ад татарскіх набегаў. Але вось куды дзеўся гэты меч, ніхто сёння не ведае.
вось гэтая старажытная царква, панове, яна была пабудаваная аж напрыканцы 17 стагоддзя у вёсцы Сотнічы, што недалёка ад Петрыкава. І вось будавалі гэтую царкву стараверы. Але калі стараверы, кажуць, пакінулі вёску Сотнічы, то яна была перададзена ў 1746 годзе уніятам і была уніяцкай. А ў 1836 годзе яе адтуль Сотніч перанеслі вось сюды, у Петрыкаў, на старажытныя петрыкаўскія могілкі. І яна была перададзена праваслаўным вернікам. І вось шкада, што помнік драўлянага дойлідства 17 стагоддзя, які мае такую гістарычную памяць, разбураецца на вачах. Недалёка ад Свята-Пакроўскай царквы на старажытных могілках стаяць і вось гэтыя калоны. А такіх калон на Беларусі недзе каля 20, і 5 з іх знаходзяцца ў Петрыкаве. Праўда, яны маладзейшы крышку за царкву, пастаўлены тут яны былі недзе напрыканцы 18 стагоддзя, і мясцовыя жыхары паставілі іх у пратэст супраць падзелу Рэчы Паспалітай. Хаця некаторыя кажуць, што гэта надмагільныя помнікі петрыкаўскай шляхты. Пасля другога падзелу Рэчы Паспалітай Петрыкаў увайшоў у склад расійскай імперіі, і тады ён быў упершыню падрабязна апісаны ў кнізе «Жывапісная Расія». У Петрыкаве ёсць драўляны касцёл, пабудаваны яшчэ ў 1638 годзе хаткевічамі, а таксама 2 праваслаўныя царквы, вясковая школа, станавая кватэра, маёнтак хаткевічаў, які змяшчае 790 валокаў зямлі і сенажацяў. Вінакурны завод, млын, мястэчку дае значны даход рыбалоўства. У Петрыкаве налічваецца да 400 двароў і звыш 3000 жыхароў, якія займаюцца галоўным чынам шавецтвам. Дарэчы, петрыкаўцы вельмі адрозніваюцца ад іншых прадпрымальным характарам. Пераправа, пераправа, бераг левы, бераг правы. Дык вось, каб патрапіць з левага берага з Петрыкава на правы у сталіцу ўсходняга палесся Мазыр, петрыкоўцы карыстаюцца вось гэтым паромам. We'll be right back.
I know you feel it too. Gotta live your life, show me what you do. Everybody wanna stare, baby, looking at you, but we don't care. We're gonna do it anyway, we don't care. We ain't sleeping anyway, cause I'm lonely. I wanna make you sweat till I'm lonely. It can't be over yet, what do you think? How about we do it all night, what do you think? You know we gotta be right. Петрикаўшчыны, панове, гэта радзіма славутага народнага героя, партызана дзеда Талаша. Раней аб ім ведаў амаль увесь Савецкі Саюз, дзякуючы аповесці Якуба Коласа «Дрыгва», па матывах якой была створана опера ў пушчах Палесся, а таксама быў зняты кінафільм. Вось калі з вас хто быў у Менску на плошчы Якуба Коласа, то па левую руку ад класіка скульптура дзеда Талаша і ягонага сына. А вось на радзіме ў Петрыкаве тут дзеду Талашу паставілі такі, больш сціплы помнік. Палешукі, Палессе, панове, гэта настолькі яшчэ незведаны край. І вось шкада, што вельмі мала часу пагаварыць пра Петрыкаў, пра гэты таямнічы куточак усходняга Палесся. Але дасць Бог здароўя, панове, і мы яшчэ не аднойчы завітаем з вамі ў гэтыя мясціны. Да пабачэння!